Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Міхася Скрыпкі «Свіння і баран». Байка вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў 6 класе. Міхась Скрыпка, свіння і баран. Свіння, задраўшы лыж угору, да барана зайшла ў кантору. Зарохкала: «Пасаду мне, пасаду!» Куды б вы думалі? У грады! Баран, абклаўшыся паперамі па вушы, зірнуў, асоба ў капялюшы. І, бэкнуўшы ў нядобрую пару, бяру. Накіраваў свінню ў агарод, а тая лыж пусціла ў ход. Спаласавала ўсё ўшчэнт, пасля яшчэ, зрабіўшы разварот, перакуліла плот. Калі прынеслі акт аб шкодзе у агародзе барану, той прачытаў і забляяў: «Ну і ну! Дык як жа так? Чаму ж? А капялюш? Як ты свінню не апранай, і як не кліч, не забывай пра лыж». Вось і скончылі мы чытанне байкі Міхася Скрыпкі «Свіння і баран». Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу.